Суайчыннік стань, тут знішчалі людзей. Суайчыннік запомні навек. 3 гады па 137 у дзень і ў гадзіну па 6 чалавек. Гэта значыць, што кожныя 10 хвілін тут навекі чарнеў небакрай. Попел сэрцаў нашых ракоча ў зямлі. Памятай, памятай, памятай. У час блакады 206 партызанаў і 2300 мірных людзей знайшлі выратаванне на балотнай выспе. Іх выявілі немцы. Камандзір атрада Ян Карповіч вядзе людзей кароткай летняй ноччу паўз варожыя пасты, але тут ад голаду заплакала малое дзіця камандзіра. На зямлі стала болей адной магілай. На зямлі засталася 3000 жыць. Насуперак імкненняў фашыстаў пабоямі і праніжэннямі скалечыць людскія душы, аслабелыя і зняможаныя вязні канцлагера засталіся людзьмі. Схаваўшы і выратаваўшы з чарговай партыі ахвяр хлопчыка, не страціўшы людскі гонар, яны ўзняліся тым самым і на барацьбу супраць фашызму. Каб заўсёды была чалавечнасць, каб шчасце сялілася ў хатах, каб давеку жыла радзіма. Не забывайце нас. Рыгор Чаховіч – галоўны герой твора. Гісторык, жыў у ціхім старажытным гарадку. Вывучаў катакомбы, што знаходзіліся пад горадам. Нашы свечы ў капальнях продкаў палаюць. Мы для ўнукаў павінны дарогу прабіць. Хто забыў сваіх продкаў, сябе губляе. Хто забыў сваю мову, усё згубіў. У вайну ён дапамагае падпольшчыкам вывесці праз падземныя хады 3 вязняў, якіх фашысты трымалі ў царкві. Сярод іх была дзяўчына, дачка Чаховіча, пра якую той нічога не ведаў. Галоўная гераіня верша Паўліна дзеля выратавання каханага ахвяруе ўласным жыццём. На ўсхваляванай шчымліва балючай ноце перададзена сцэна іхняй апошняй сустрэчы і развітання. Ты бачыш, я паміраю, канец. Крычы, не крычы, любы мой, любы мой, любы. Маўчы, неадменна маўчы, маўчы дзеля бедных дзетак, дзеля любай жонкі сваёй, дзеля вечнага добрага шчасця, што будзе над нашай зямлёй. Нельга забыць трагічныя і гераічныя дні мінулай вайны. Суровым і балючым успамінам яна адклікаецца ў душах людзей. Пісьменнік стварае цікавыя малюнкі партызанскага жыцця і савецкага тылу. Галоўная гераіня Ірына расказвае пра абарону апалчэнцамі Масквы. Ворагу быў спынены, але загінуў яе каханы, а сама яна была цяжка паранена. І цяпер сядзіць асколак каля сэрца. Прычыны нашых няўдач на пачатку вайны вядомыя ўсім, але ўжо ў гэтых няшчасцях хавалася тое, што прывяло да ганебнага краху тысячагадовы райх. Не ўзяцца за зброю было нельга. Савецкі патрыятызм і чалавечая годнасць загадвалі ісці ў бой супраць тых, хто зацягнуў край калючым дротам. Галоўная гераіня апавядання збірала і ведала травы, лячыла людзей. Як добрую працаўніцу, якая пры гэтым умела весяліцца і вышываць, яе паважалі ў вёсцы. На зыходзе лета 1941 года каваліха, помсячы гітлераўцам за іх злачынствы, атруціла багуном некалькі нямецкіх афіцэраў, якія сустрэліся ў яе хаце.
У апавяданні Уладзімір Караткевіч расказаў пра пакручасты лёс таленавітага мастака Антося Доўгага, які застаўся ў акупаваным немцамі горадзе. Натхнёна маляваў карціны, увасабляў тагачасную рэчаіснасць на сваіх палотнах. Акупанты хочуць, каб ён супрацоўнічаў з імі. Мастак не прымае іхняй прапановы. Тады яны пасылаюць да яго правакатара. Вайна наклала адбітак на лёс многіх герояў рамана, трывожнай і балючай памяццю прысутнічае ў іх свядомасці. У гады вайны Людзьвік Лапатуха ўцёк з-пад фашысцкага расстрэлу і пасля гэтага звар'яцеў. У народзе хадзілі чуткі, што толькі ён ведае, дзе схавала айнзэцкаманда архіў і каштоўнасці магната Альшанскага. Аповесць Уладзіміра Караткевіча нарадзілася з перажытага пісьменнікам у Кіеве, куды яго падлеткам закінула ліхалецце вайны. Пасля вызвалення вуліцы горада ляжалі ў руінах. Амаль кожны дзень узрываліся пакінутыя фашыстамі міны і снарады. Дзяцей, герою аповесці, накрыла апошнім узмахам свайго чорнага крыла праклятая вайна. На прыгожым беразе Дняпра яны трапілі ў смертаносную мінную пастку, подла, па-зладзейску падрыхтаваную і пакінутую фашыстамі. Ты — наш край, ты чырвоная груша над дзедаўскім домам, лістападаўскіх знічак густых фасфарычная раць. Ты — наш сцяг, што нікому на свеце, нікому не дамо абсмяяць, абпаганіць, забыць ці мячом заваяваць.